Вітаю вас, шановне господарство. Гэта клуб Хельсінг, і я яго кіраўнік Весь Владислав. Сёння я хочу распавесці вам гісторыю не пра лазертаг, а пра другі не менш цікавы занятак. Гэта стральба з традыцыйнага лука, навучанне якому праводзіць не менш цікавы калектыў клуб Ліга вольных стралкоў. Іх методыка навучання дастаткова эфектыўная, каб падрыхтаваць вас да спаборніцтваў рознага ўзроўню ды разнастайных гістарычных фестываляў, якіх шмат адбываецца ў нашай краіне. Прапаную вашай увазе відэа з аднаго такога занятку, дзе спачатку традыцыйна адбывалася стральба з места ды з розных дыстанцый, а потым ускладнілі працэс стральбой группай у руху. Давайте паглядзім. Страляю по мішені, якая знаходзіцца па цэнтры зверху. У мяне скончыліся стрэлы. Чакаю, пакуль скончыць страляць астатнія. Бачым, што 5 стрэл трапілі кучна вакол мішэні, а сошта сышла правее. Дастаем стрэлы і вяртаемся на заходны рубеж. Зараз будзе групавы застрэл пад каманды трэнера. Цяпер будзем спрабаваць хадзіць групай і страляць у руху.
Наступний елемент. Рухаємося по колі і стріляємо, не спиняючись з визначеного місця. Зараз те ж саме, але рухаємося у другім напрямку. Увеличиваем тяжкость, починаем бегче по коле и стрелять. Стреляем группой, бегущей до мишени и от яе.
На гэтым час занятку скончыўся. Апошні свабодны застрэл. Калі вам спадабалася гэтае відэа, стаўце палец уверх, подписывайтесь на мой канал. Мне вельмі спатрэбна ваша падтрымка. І тады, магчыма, у бліжэйшы час я здыму яшчэ адно відэа падобнай тэматыкі. Усім вялікі дзякуй за ўвагу. Да новых сустрэч!